Кожны квадратны метр павінен працаваць на карысць рэгіёна, прыносіць прыбытак уласніку і падаткі ў бюджэт. Затым, каб дзяржаўныя аб'екты, якія не выкарыстоўваюцца, набывалі другое жыццё, сочыць Уладзіслаў Макіеўскі. У каманду облмаёмасці малады чалавек прыйшоў 1,5 гады таму. Комитет добился значимых результатов, и я горд тем, что стал сопричастным к такому важному делу. Это большая честь быть частью такого целеустремленного и сплоченного коллектива. Выявіць аварыйныя аб'екты, знесці, значыць навесці на зямлі парадак. Дапамагаюць у маніторынгу адзіны рэестр маёмасці, геапартал і інтэрактыўныя карты. Калі нерухомасці можна знайсці прымяненне, ёй шукаюць пакупніка. Так здарылася з невыкарыстоўваемым будынкам завода вымяральных приборов. Уже почти 20 лет мы занимаемся вовлечением в хозяйственный оборот неиспользуемого имущества. В первую очередь это направлено на благоустройство нашей территории, наведение порядка на земле. Ну и, конечно же, привлечение инвестиций в экономику и развитие предпринимательской инициативы. За почти 20 лет мы вовлекли в хозяйственный оборот уже почти 15 тысяч неиспользуемых объектов. Многие из них очень известны и работают на экономику нашей области. Яшчэ адзін з важных напрамкаў працы – рэфармаванне дзяржаўных арганізацый, у тым ліку іх прыватызацыя. За 35 гадоў дзейнасці камітэтаў адкрытыя акцыянерныя таварыствы пераўтворана каля 900 прадпрыемстваў. За 35 лет проделана очень большая работа. Акционировано почти 900 предприятий. За счет продажи акций в бюджет области поступило более 25 миллионов долларов. Сегодня комитет Гомель-Облимущества – это такой слаженный коллектив, это та креативная команда, которая уверенно смотрит в будущее, которая использует современные технологии для того, чтобы имущество Гомельской области использовалось рационально и с полной отдачей. З нагоды свята лепшыя супрацоўнікі прымалі віншаванне і падзякі ад кіраўніцтва вобласці. Асобна падкрэслілі ўклад ветэранаў у станаўленне і развіццё службы. Я отработал здесь более 30 лет на одном месте. Прошел трудовой путь до заместителя председателя комитета. Поменялось очень многое, потому что и коллектив стал другой. И, скажем так, законодательство у нас стало совершенно другое. Очень многие вопросы, вот я вам сказал, что на начальном этапе были не урегулированы. Сейчас в настоящее время по вопросам законодательной базы вопросов не возникает. За маштабнымі паказчыкамі стаіць вялізная праца і высокі прафесіяналізм калектыву. Дзякуючы ім Гомельшчына з'яўляецца прыкладам па стварэнні спрыяльных умоў для інвестараў і прадпрымальнікаў. Алеся Федарцова, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».